Похвален Иисус Христос. Всех деток, кто где-то там спрятан, зовем сюда поближе вперед. И встанем на колени, поприветствуем Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niechaj będzie Пренесвятший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Хриstusa, teraz zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на недільній літургії. Сьогодні переживаємо свято, вербную неділю, свято у гонору виходу Ісуса Христа со своими учнями у город Єрусалим на весеннее свято Пасхи. Літургія Пальмової неділі звертає нашу увагу на дві вельми важні речі. Перше – це розважання муки Христової, яке сьогодні почуємо під час Євангелія. А друге – це радісна процесія з пальмами. Сьогодні кожен прийшов у святиню разом, взявши у руце цю вербочку, пальму. Як колись Ісуса Христа зустрічали і клали під ноги ці верби, свої плащі, так само сьогодні ми приходимо у пам'ять про ту подію, яка колись відбулася у городі Єрусалимі. Важно сьогодні, дорогі брати і сестри, і Ісус нас до цього захоче, щоб ми залишилися вірними Йому. Бо тоді, більш амаль 2000 років назад, люди клали ці пальми, клали ці плащі, але після, як бачимо, вони відійшли від Ісуса, стали супроти Його, кричали «Укрижуй», на криш. Варто сьогодні порозважати над моєю вірністю Ісусу Христу. Важно сьогодні застатися, не тільки після свячення верби пойти додому. Верба не уратує, найважніше – це літургія, свята імша, ахвяра Ісуса Христа, живого і правдивого, тут, на алтарі. Це найважніше. Бачимо сьогодні вельми приємно, скажу так, незвичайно приємно сьогодні відправляти святу імшу, бо вельми ваш шмат. Вельми шмат і вельми радосно. Жадаю, щоб ця радость у нашій святині була кожну неділю, не тільки на Вербницю, не тільки на Пасху, але кожну неділю. Подчас цієї святої імши молюся об ласці здоров'я і потрібних ласках, об Божому благословенні у житті для Вінської Людмили. Дорогі брати і сестри, від початку Великого посту ми рихтували наше серце до цього дня, про спокаяння і учинки християнської милосердності. Сьогодні ми зібралися разом, щоб з усім Костюлом розпочати святкування пасхальної таємниці Ісуса Христа, для сповнення якої Він увійшов у свій город Єрусалим, щоб там померти і воскреснути. Узгадуючи гэты збаўчы ўваход з верою і адданасцю, пойдзем і мы за Панам, каб, беручы удзел у Яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Паднімем нашыя вербы угору на молитву освячэння. Молимся. Усемагутны вечны Боже, освяці гэтыя галінкі Тваім благословленнем, каб з радасцю ідучы за Христовым валадаром, мы маглі праз Яго прыйсці да вечнага Єрусалема, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Госанна всемогутному.
Осанна, Осанна, Осанна всемогутному. Хай же сердце мое славит имя Твое, славит славу и мощь Твою, Осанна всемогутному. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Сердце открываю я, руки взношу до Тебя, мой Бог, войди и с нами будь. Сердце открываю я, руки взношу до Тебя, мой Бог, войди и с нами будь. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Сердце открываю я, руки взношу до Тебя, мой Бог, войди и с нами будь. Сердце открываю я, руки взношу до Тебя, мой Бог, войди и с нами будь. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог уладар. Сердце открываю я,
Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час мноства людей, які прийшли на свята, коли почули, що Єсус іде в Єрусалим, узяли пальмові галинки і увайшли йому насустрач і ускликали: «Гасанна, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, король Ізраїля». А Єсус знайшов осляня і сів на його, як написано: «Не бойся, дочка Сіона, вось король твой іде, сидячи на осляняці». Вучні ягоныя спачатку не зразумелі гэтага, але калі Єсус уславіўся, тады узгадалі, што так было пра яго напісана і што так яму зрабілі. Гэта слова Пана. Молимся. Усемагутны вечны Божа, Ты учинил, что наш Збавца принял тело и помер на крыже, каб дать человеку, человечему роду узор покоры. Ласкаво да поможи нам наследовать Его приклад у терпении и заслужить удел у Его з мертвых повстаний, які с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог дав мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярну ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Усе, хто бачить мяне, насміхаються з мяне, адкривають вусны, головой кивають. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго. Няхай уратуе, калі яму ён любы. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Сабакі акружылі мяне, зборышча злачынцаў мяне абступіла, прабілі рукі мае і ногі. Я магу палічыць усе мае косці. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Яны дзеляць вопратку маю між сабою, і жерабя кідаюць аб адзежы маёй. Але Ты, Пане, не адыходзь ад мяне. Сила моя, паспяшайся мне на дапамогу. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Буду абвяшчаць імя Твоё братам маім, на сыходзе буду праслаўляць Цябе.
Славіцеся Пана, прославляйте Яго, усё потомство Якуба усхваля Яго. Няхай боится Яго усё потомство Израиля. Боже мой, Боже, чему меня покинул? Czytanie послания святого апостола Павла до Филиппянаў. Езус Христос, будучи ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобіўшыся да людзей. І з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя, панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христос, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков. Хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным ажно до смерти, смерти крыжовой. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя. Хвала Тебе, Володар веков. Мука Пана нашего Езуса Христа паводле Марка. Хвала Табе, Пане. З самай раніцы першасвятары са старэйшынамі і кніжнікамі і ўвесь сінедрыён зрабілі нараду і, звязаўшы Езуса, павялі і аддалі Пілату. Пілат спытаўся ў яго: «Ты король юдейский». Ён жа сказаў яму ў адказ: Ты кажаш. І абвінавачвалі яго першасвятары ў многім. Пілат жа зноў спытаўся ў яго: Ты нічога не адказваеш. Паглядзі, колькі сведчыць супраць цябе. Езус нічога больш не адказваў, таму дзівіўся Пілат. На свята ён адпускаў ім аднаго вязня, якога прасілі. Быў жа нейкі Бараба, зняволены са сваімі саўдзельнікамі, які падчас бунту учынілі забойства, і, падышоўшы натоўп, пачаў прасіць таго, што ён заўсёды рабіў ім. Пілат жа сказаў ім у адказ: Хочаце, адпушчу вам караля юдэйскага. Бо ведаў, што першасвятары выдалі яго ад зайздрасці, але першасвятары падбухторылі народ, каб лепш адпусціў ім Барабу. Пілат, адказваючы, зноў сказаў ім: Што хочаце, каб я зрабіў з тым, каго вы называеце каралём юдэйскім? Яны закрычалі зноў. Укрыжу яго. Пілат сказаў ім: Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней закрычалі: Укрыжу яго. Тады Пілат, хочучы дагадзіць людзям, адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на укрыжаванне. Жаўнеры адвялі яго ў сярэдзіну дзядзінца, гэта значыць у прыторыю. Сабралі цэлую кагорту, апранулі яго ў пурпур і, сплёўшы цярновы вянок, усклалі на яго і пачалі вітаць яго. Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па галаве трысцінай, і плявалі на яго, і, згінаючы калені, кланяліся яму. А калі насмяяліся з яго, знялі пурпур і апранулі ў ягоную вопратку і павялі яго, каб укрыжаваць. І прымусілі нейкага Сымона Кірынейца, бацьку Александра і Руфа, які ішоў з поля, несці ягоны крыж. І прывялі Езуса на месца, званае Галгота, што значыць месца чэрапа.
і давалі яму піць віно са смірнаю, але ён не ўзяў. Калі укрыжавалі яго, падзялілі вопратку ягоную, кідаючы лёсы, каму што ўзяць. Была ж 3-я гадзіна, калі укрыжавалі яго, і быў надпіс віно ягонай «Кароль юдэйскі». Разам з ім укрыжавалі 2 злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку ад яго. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі сваімі і кажучы: Гей, ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога, сышоўшы з крыжа. Падобна і першасвятары з кніжнікамі, насміхаючыся, казалі адзін аднаму: Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Христус, кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа, каб мы ўбачылі і паверылі. І тыя, хто быў укрыжаваны разам з ім, зневажалі яго. Калі надышла 6-я гадзіна, цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9-й. А каля 9-й гадзіны ўсклікнуў Езус моцным голасам: Элі, Элі, лема сабатхані, што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, што стаяў там, чуючы гэта, казалі: Вось, ён кліча Ілю. А адзін пабег, намачыў губку восатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго, кажучы: Чакайце, пабачым, ці прыйдзе Ілля зняць яго. Езус жа, ускрыкнуўшы моцным голасам, сканаў. Усе становяцца на калені і праз некаторы час захоўвае маўчанне. І заслона ў святыні разарвалася надвое, ад верху да нізу. Сотнік, які стаяў насупраць яго, сказаў, убачыўшы, як ён канаў: Праўдзіва, чалавек гэты быў сынам Божым. Гэта слова Пана. Хвала. Веру у адзінага Пана, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і ўсяго божества, Ісуса Христа, Божа адзінародна, Зайца народженого перед усіми веками, Бога на Бога, святлого святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нестворенного, одиносудного Яйца, ради якого все сталося. Деда нашего избавления зашел с неба и уделался Духа Святого, с Девы Марии и стался человеком, укрыжован так само за нас при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день его воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророку: веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного. Праз Єсуса Христа, який праз свою муку і смерть на крижі вислужив людям збавлення, узнесем до Бога Отца милосердности покорные молитвы. Молімся за святый касцёл, каб ён прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богам. Цябе просім. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны заўсёды служылі справе спакою і паяднання людзей. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Эўхарыстыі яны чэрпалі моц для нясення Христовага крыжа. Цябе просім.
Молімся за людзей, якіх грэх аддаліў ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Молімся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольныя ад нянавісці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне пасхальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, аб здароўі і Божым благаслаўленні, патрэбных ласках у жыцці для Венской Людмілы. Цябе просім. Молимся за нашу краіну, за наш беларускі народ, каб у ім запанавала любоў, павага, праўда і справядлівасць. Цябе просім. Божа, Ты здабыў для нас сябе праз кроў свайго Сына. Выслухай нашыя малітвы. І учыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста, Пана нашага. Ахвяры, якія сёння збіраем, на тацу прызначаны на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Пане, праз муку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, аднак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён вольны ад грахоў цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за нашыя злачынствы. Сваёю смерцю ён змыў нашыя правіны, а яго з мёртвай паўстанне прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. На вишинях
Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть и с мертвой повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, яго дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога,
дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство, и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету. Благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. Кто будет принимать святую коммунию, коли ласка, складите руки на грудях, это будет знак того, что человек принимает святую коммунию. Достоин Ты каждой песни, что мы можем спеть. Достоин Ты всей хвалы, что мы вознесем. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей. Тебе живем, Тебе живем. Иисус, имя выше других имен. Иисус, лишь Ты один, кто спасти силен. Достоин Ты дыханием нашей жизни всей. Тебе живем, Тебе живем.
Достоин Ты каждой песни, что мы можем спеть. Достоин Ты всей хвалы, что мы вознесем. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей. Тебе живем, Тебе живем. Иисус, имя выше других имен. Ты выше других имен. Иисус, лишь Ты один, кто спасти силен. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей. Тебе живем, Тебе живем. Святых и нет таких, как Ты, Бог, нет Тебе подобных. Не открой глаза, чтоб видеть, кто Ты. Знать хочу Тебя, Бог, и знать Твое сердце, да любить мне тех, кто рядом. Я построю жизнь в Твоей любви на крепком основании, возложу надежду на Тебя, и я не поколеблюсь. Я построю жизнь в Твоей любви на крепком основании, возложу надежду на Тебя, и я не поколеблюсь. Святый, нет таких, как Ты, Бог, нет Тебе подобных. Не открой глаза, чтоб видеть, кто Ты. Знать хочу Тебя, Бог, и знать Твое сердце, да любить мне тех, кто рядом. Ты вошел в мою жизнь, как солнце луч, как оазис в пустыне, что жизнь дает. Ты пробил в моем сердце ту броню, что делила меня с Тобою, мой Господь. Лил мою жажду росой дождя, мою душу своим телом накормил. Боже милый, я знаю, что я не один, я прошу
изменить мне этот мир. Ты принес нам свет, научил любить. Только через крест мы придем к Тебе. Дай свою любовь и спаси от зла. Я прошу, Господь, с нами будь всегда. Ідеш нелегкой дорогой життя, глядиш униз і не бачиш світла, а яно над тобою. Зерни, открий своє серце і люби. Люби Господа Бога твоего, славляю всім, серцем хвали Його, хвали, люби. Господа Бога твоего, славляю всім, серцем хвали Його, хвали. Это світло, ніби сонця промінь, приходить яно і зміщається тінь, а ти все блукаєш себе і не чуєш, як кличуть тебе, люби. Господа Бога твоего, славляю всім, серцем хвали Його, хвали, люби. Господа Бога твоего, славляю всім, серцем хвали Його, хвали. Молимся. Боже наш Ойче, узглянь ласкаво на сім'ю Твоїх вірних, за якою наш Пан Єсус Христос без завагання отдав себе в руки злочинців і прийняв крижовую муку, який живе і володарить на віки вічні. Пане Єсу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенціях гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ty сам гэтаму дитяті предвизначив. Amen. Posłuchajmy jeszcze duszpasterskie objawy. Święty Różaniec na tym tygodniu prosimy провести następne różańcowe grupy. Poniedziałek Macie Bożej Niestomnej Dopomogi, u autorek Bezzagannego Zaczęcia,
Najświętejszej Panny Maryi, u środu Maci Bożej Różańcowej. Intencja żywego różańca na miesiąc Krasawik. Молимся, как Бог благословил землеробам нашей диецезы, нашей краины и оборонил нас от голоду. Сёння распачынаем Вялікі тыдзень, апошні тыдзень перад Вялікаднем, асаблівым чынам прысвечаны разважанню над збавеннай мукай Пана. Вялікі тыдзень пачынаецца ў пальмовую нядзелю і завяршаецца ў нядзелю з мёртвых паўстання Пана. На працягу 3 дзён, якія называюцца святым пасхальным трыдумам, Касцёл урачыста адзначае найбольшую таямніцу нашага адкуплення у асаблівых цэлебрацыях, успамінаючы укрыжаванне, пахаванне і ўваскрасенне свайго Пана Езуса Хрыста. Пасхальны трыдум мукі і ўваскрасенне Пана пачынаецца з вечаровай імшы вечары Пана, чацвер, і мае свой цэнтр у пасхальнай вігіліі і завяршаецца нешпарамі нядзелі ўваскрасення. 1 красавіка, Вялікі чацвер, дзень устанаўлення сакраменту Эўхарыстыі і святарства. У гэты дзень Касцёл заклікае да разважання над таямніцай устанаўлення гэтых сакраментаў, а таксама да ўдзячнасці Богу за дар святой камуніі і за дар нашых святароў. Вельмі важнай справай з'яўляецца таксама малітва аб пакліканнях, каб як мага больш маладых людзей адважылася з верай і любоўю адказаць на заклік Хрыста «Ідзі за мною». У гэты дзень з раніцы імшы святой не будзе, таму што о гадзіне 10 усе святары нашай дыецэзіі будуць прымаць удзел у святой імшы хрызма ў базыліцы катэдральнай у Гродні. Імша вячэры Пана ў нашым касцёле ў чацвер адбудзецца о гадзіне 18. Пасля імшы, перанясення, выстаўлення і адарацыі Найсвяцейшага сакраменту да гадзіны 21. 2 красавіка Вялікая пятніца мукі Пана. Набажэнства Вялікай пятніцы распачнецца крыжовым шляхам каля касцёла пры ўмове добрага надвор'я у 17 гадзін. У гэты дзень, згодна са старадаўняй традыцыяй, касцёл не ўдзяляе ніякіх сакраментаў, акрамя пакаяння, споведзі і намашчэння хворых. Гэта таксама адзіны дзень у літургічным годзе, калі не цэлебруецца, не адпраўляецца святая імша, толькі ў другой палове дня, гадзіне 18, адбываецца багатае паводле зместу набажэнства літургія мукі Пана, цэнтральнай часткай якой з'яўляецца адарацыя святога крыжа. Таму шчыра таксама запрашаем усіх у пятніцу на гэтае набажэнства літургіі мукі Пана о гадзіне 18. Ахвяры, якія будзем складаць у гэты дзень, будуць прызначаны на патрэбы базылікі гробу Пана ў Іерусаліме. Пасля набажэнства адбудзецца перанясенне Пана Езуса ў грабніцу, першы дзень навенны да Божай міласэрнасці і у Вялікую пятніцу Найсвяцейшы сакрамент таксама будзе выстаўлены да гадзіны 21. У гэты дзень веруючы мае абавязак сціслага посту. 3 красавіка Вялікая субота. У Вялікую суботу касцёл прабывае каля гробу Пана, разважаючы пра ягоную муку і смерць, а таксама пра яго сыходжанне ў адхлань і ў малітве і посце, чакаючы яго ў васкрасенне. Пасхальная вігілія Вялікай суботы, урачыстая святая імша, якая абвяшчае ў васкрасенне Езуса Хрыста, распачнецца ў нашым касцёле таксама ў 18 гадзін. Пасля імшы будзе працяг адарацыі Найсвяцейшага сакраменту праз усю ноч. Вігілія гэтай ночы, якая з'яўляецца найважнейшай і найбольш значнай з усіх урачыстасцяў, уключае шмат прыгожых старадаўніх абрадаў, пачнецца яна з літургіі святла, падчас якой адбываецца благаслаўленне агню і пасхала, вялікай свечкі, што з'яўляецца сімвалам Хрыста і важным элементам літургіі. Таму, калі ласка, хто будзе удзельнічаць у вігіліі Вялікай суботы, калі ласка, вазьміце з сабой свечкі, якія будзем запальваць падчас гэтай літургіі. І таксама ў гэты дзень, у Вялікую суботу, абавязвае нас пост. Адна з традыцый у Вялікай суботы – гэта асвячэнне страў на велікодны стол, пачынаючы з 8 гадзіны і да 17 гадзіны ўключна, што паўгадзіны на вуліцы і каля касцёла і ў касцеле будзе асвячэнне страў на велікодны стол. Апошняе асвячэнне страў адбудзецца пасля імшы пасхальнай вігіліі.
Асвячэнне страў на велікодны стол пры прыдарожных крыжах адбудзецца ў наступным парадку. У 11 гадзін у Малайкаўшчыне і Споркаўшчыне, у 11:30 Брандзіняты, у 12 Ёткі і Перапечыцы, у 12:30 Капачэлі і Прыдыбайлы. 4 красавіка, велікодная нядзеля, урачыстасць з мёртвых паўстання Пана. Рэзуррэкцыйная працэсія і святая імша адбудзецца ў 6 гадзін раніцы. Шчыра ўсіх запрашаем менавіта на гэтую цэнтральную святую імшу. А гадзіне 9 імшы не будзе у наступную нядзелю. Святыя імшы ў нашым касцёле будуць таксама а гадзіне 11, 13, 15 у капліцы, а гадзіне 16 і ў 18:30. Змена ружанцовых таямніц адбудзецца ў другую велікодную нядзелю, нядзелю Божай міласэрнасці. Усю літургію святога пасхальна трыдуума можна будзе назіраць таксама і праз інтэрнэт. Онлайн-трансляцыя будзе адбывацца на канале нашай парафіі у YouTube. Можна там набраць назву Ліда Фара і падпісацца таксама на наш гэты канал і глядзець святыя імшы. Распарадак онлайн-трансляцыі набажэнстваў змешчаны на дошцы аб'яваў. Запазнайцеся і перадайце гэту інфармацыю тым, хто не мае магчымасці прысутнічаць на гэтых набажэнствах. Гэта асобы старэйшыя, можа хворыя і гэтак далей. Усе іншыя старайцеся таксама ўдзельнічаць у гэтых набажэнствах у касцёле. Споведь у нашым касцёле на гэтым тыдні будзе, як заўсёды, перад і падчас святых імшаў, у Вялікі чацверг ад гадзіны 15 до 18 да імшы вечары Пана. Сёння таксама пры выхадзе з касцёла закрыстыі можна набыць розныя рэчы велікодныя, паштоўкі, свечкі, іншыя цікавыя рэчы. Дзякуем, дарагія мае, усім вам, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі праз ахвяру, малітву, працу. Асабліва дзякуй за дапамогу ў прыбіранні касцёла перад святамі і з раніцы ўвечары было шмат людзей. Вялікі дзякуй вам за вашу адкрытасць таксама і за тое, што адчуваеце таксама, што святыня гэта Божы дом, але таксама і ваш дом. Вялікі дзякуй таксама за ваше трыванне сёння падчас гэтага набажэнства і для вас, тых, хто тут у касцёле, і для тых, хто звонку на вуліцы, там, напэўна, не так цёпла, як у касцёле. Дзякуй за тое, што не дайшлі, за тое, што трывалі пры Езусе, які прыйшоў да нас падчас святой імшы, умацаваў нас сваім словам і даў нам сябе у камуніі святой. Усіх вас, дарагія мае, даручаем Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Ты наш
Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсёды і навіки вічне. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсёды і навіки вічне. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсёды і навіки вічне. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.